Саміх Хімеда нарадзіўся і вырас у сонечным Егіпце, атрымаў дыплом архітэктара і статус бакалаўра на інжынерным факультэце інстытута ў Александрыі. У сябе на радзіме працаваў у дзяржаўнай кампаніі, якая займалася планіроўкай дарог, мастоў і гарадоў. Затым былі 8 год работы ў Арабскіх Эміратах. У Дубаі Саміх распрацоўваў праекты розных будынкаў, у тым ліку і цэнтра выканаўчых мастацтваў, больш вядомых як Дубайская опера. Паралельна з работай адбываліся змены ў асабістым жыцці. Малады чалавек пазнаёміўся з беларускай Наташай па інтэрнэту. Потым была сустрэча ў Дубаі і праз пэўны час рэгістрацыя шлюбу. Мовай зносін стала англійская, якой валодалі абое. У Дубаі нарадзіўся іх першынец Якуб, якому зараз 8 год. Потым сям'я крыху пажыла ў Егіпце і ўрэшце вырашыла пераехаць у Беларусь. У маладзішні нарадзілася іх другое дзіця Сілія. У горадзе пытанне з работай для Наталі не ўзнікла. Яна працуе памочнікам выхавацеля ў дзіцячым садзіку. А вось праблем з працаўладкаваннем Саміха хапіла. На той момант ён з цяжкасцю разумеў рускую мову. Да таго ж у кожнай краіне пры планіроўцы кварталаў і аб'ектаў прымяняюцца розныя матэрыялы і тэхнічныя рашэнні, улічваюцца іншыя нюансы, клімат, нарматыўныя акты, экалогія. У Мінску архітэктару з Егіпта з працаўладкаваннем не пашанцавала. Сначала я не смог найти работу, потому что язык был не так хорошо. И потом я пытался найти работу в Минске, потому что я понял, они можно дают шанс для человека, который разговаривает по-английски. Но даже это не работало, поэтому со временем я видел рекламу про вакансии здесь. На сямейным савеце вырашылі пашукаць работу ў маладзечні. Звярнуліся ў некалькі арганізацый. І ўрэшце дарога прывяла ў інстытут «Маладзечны праект». В октябре 22 года ко мне на прием пришла семья Самиха в полном составе. Это было 2 деток, дочечка и сыночек, и жена. Самих не разговаривал вообще на русском языке. Они искали работу, и если бы он не смог устроиться, ее в ноябре месяце депортировали из страны. Почему-то я ему очень поверила. Я посмотрела его образование. Я посмотрела, как он пытается это что-то делать. Мы давали ему несколько раз, давали задания. Смотрели, справится он или не справится. Он достаточно глубоко во все вникал и пытался это сделать. Поэтому мы взяли его на испытательный срок. За 3 месяца, благодаря своему начальнику группы и молодому специалисту, который разговаривали на английском языке, он смог подтянуть русский язык, начал немножко разговаривать на русском языке и, ко всему прочему, он начал работать. Первые его объекты были – это цветовые решения. Потом он начал делать еще более глубже. Он начал делать спецификации, начал считать объемы, начал чертить. И на теперешний момент он полноценный член нашего коллектива, и он может делать самостоятельно объекты. Да, конечно, он где-то спрашивает. Технический язык, на самом деле, строительный, он довольно-таки сложный. Если просто выучить язык, это одно, а технический язык, это очень сложновато ему. Но у него большой потенциал, и он многое сможет. И я надеюсь, что он останется в нашей Беларуси надолго. На першых часах Саміху дапамагалі асвойваць рускую мову калегі, па-англійску тлумачылі яму заданні. Сам жа ён знайшоў камп'ютарную праграму з курсамі рускай мовы і зараз можа абгрунтаваць сваё меркаванне на досыць дастойным веданні вялікай і магутнай. Цяпер працуе над праектам капітальнага рамонту дома нумар 5 па вуліцы Будаўнікоў. Вот эти планы, фасады, работа. Потом эти столярки, отделки. Меняем окна, двери, обновить стены, потолок, пол по ГОСТу. Архітэктары інстытуту ўзаемадзейнічаюць са спецыялістамі розных аддзелаў, установы і іншых службаў. Сёння ўраджэнец Егіпта адчувае сябе ў калектыве досыць упэўнена.
Па-руску саміх размаўляе з калегамі і дома па нядзелях з жонкай, з дзецьмі на арабскай мове і па-англійску зноў жа з Натальяй. Пытанне жыллём вырашылася з часам таксама. Сям'я пражывае ў двухпакаёвай кватэры. Сын ужо школьнік, дачка наведвае садзік. Саміх мае від на жыхарства ў Беларусі. У сям'і адзначаюць і мусульманскія, і хрысціянскія святы, падтрымліваюць сувязі з раднёй мужа ў Егіпце. Калегі цэняць Саміх Ахімеда за яго выхаванасць і гумар. Дзеці сябруюць са сваімі равеснікамі. Новыя старонкі сваёй сямейнай біяграфіі егіпцяне на беларуска пишут в нашем городе. Мне очень нравится здесь. Добрые люди. Это реально. И тоже природа. Мне нравится тоже. Мне очень нравится снег. Ну, это было, конечно, было мне очень интересно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.